Добрый день, поважанное господарство. С вами канал «Свобода Премиум». Я Юрий Дракохруст. А так само удельники нашей сегодняшней передачи, юрист, былы чалец Конституцыйнага суду Михаил Пастухов. Михаил, привитание. Привитание. И правоабаронца, кіраўнік правоабарончага цэнтру «Вясна» Алесь Бяляцкі. Алесь, добрый вечер. Добрый вечер. Тэма нашай сённяшняй гутаркі – гэта юрыдычныя навацыі, якія рыхтуе ўлада. На гэты конт была нарада ў Лукашэнкі, выступаў прокурор Швед. Я коротко нагадаю асноўныя пункты, за што мяркуецца ўзмацніць адказнасць. За экстрэмісцкую дзейнасць, у тым ліку і адносна тых, хто фінансуе або аказвае любое спрыянне гэтай дзейнасці. Таксама ўзмацніць адказнасць за збор, распаўсюд персанальных дадзеных, за ўдзел у несанкцыянаваных акцыях, за блакіроўку дарог, за замах на жыццё супрацоўніка праваахоўных органаў, за абразу прадстаўніка ўлады, нарэшце за дыскрэдытацыю Рэспублікі Беларусь, распаўсюд інфармацыі ў непрыстойнай форме і наўмыснае распаўсюджванне загадзя ілжывых звестак пра палітычнае, эканамічнае, сацыяльнае і гэтак далей становішча Беларусі, накіраванае на прычыненне шкоды нацыянальнай бяспецы Рэспублікі Беларусь. Вот это основное, там есть яшчэ шмат чаго. Алесь, вот по вашей ацэнцы, что в этом з'яўляецца найбольш небяспечным, что з'яўляецца найбольш таким цяжкім? Ну, трэба паглядзець на гэты комплекс зменаў крымінальнага заканадаўства, які, безумоўна, робіць яго больш жорсткім і накіраваны на абмежаванне грамадзянскіх правоў і свабодаў, прыватнасці, свабоды выказвання, распаўсюду інфармацыі. Трэба паглядзець з палітычнага пункту погляду. Ну, мне падаецца, што ўлады вымушаныя ісці на прыняцце гэтых жорсткіх мераў, сыходзячы з адсутнасці падтрымкі ў грамадстве. Вось не трэба былі гэтыя меры, калі Лукашенко заўсёды меў трывалую падтрымку, і выбары фальсіфікаваліся, але пэўная частка грамадзян падтрымлівала яго, галасавала за яго. Палітыка пасля выбараў, падчас правядзення розных іншых мерапрыемстваў, яна таксама вельмі часта атрымлівала такую стабільную падтрымку. Сітуацыя вельмі моцна змянілася ў жніўні мінулага года, калі ён прайграў, можна сказаць, гэта смела, выбары з разгромным такім лікам, і яны страцілі гэтую падтрымку. Фактычна яны вымушаныя зараз рэагаваць, жыць у такім варожым для сябе грамадстве і шукаюць інструменты утрымання ўлады пры сітуацыі, калі большасць грамадства не падтрымлівае гэту ўладу, не прызнае легітымнай. Таму робіцца больш жорсткім крымінальнае заканадаўства, таму мы бачым гэта вось бразгаценне посудам, вось, і спробы праз вось такія рэпрэсіўныя метады, меры утрымаць ўладу ў краіне. Вось. Таму я гляджу на гэта як на паказальнік таго, што сапраўды крызіс у краіне працягваецца. Улады не могуць, не прапаноўваюць нічога грамадству, каб атрымаць хаця б нейкую пэўную стабільную падтрымку. І зараз асноўны акцэнт робіцца на рэпрэсіях, на парушэннях правоў чалавека, фактычна на вяртанне нас у сітуацыю, калі вось толькі на штыках улада можа ўтрымацца. Михаил, скажите, вот тыя все новации,
тыя навелы, якія плануюцца, у якой ступені яны стасуюцца з Канстытуцыяй? Можа, і стасуюцца, ну, Канстытуцыя не выключае і нейкія жорсткія меры супраць парушальнікаў права. Правильный вопрос ставишь, Юрий. Действительно, здесь надо давать оценку прежде всего с позиции соблюдения Конституции. Если исходить из Конституции, то права человека, их защита является высшей ценностью государства. В данном случае мы видим, что государство откровенно посягает на эти права, ограничивает их достаточно сильно и ужесточает наказание чрезмерно. Причем ужесточение касаются самых ключевых прав человека, права на свободу выражения мнения, право, так сказать, участвовать в митингах, собраниях, политические и личные права. То есть в данном случае государство перешло, можно сказать так, черту дозволенного, уже давно перешло. Но сейчас это становится совершенно очевидно. Если будут приняты такие жесткие поправки, то можно сказать, что будет установлен очень жесткий контроль над средствами массовой информации. Даже в отношении интернета могут быть жесткие очень ограничения. Граждане практически превращаются в беззащитных субъектов по отношению к представителям власти. А в свою очередь правоохранительные органы получают неограниченный карт-бланш на применение различных репрессивных мер. Причем они могут толковать положение по своему усмотрению. Граждане будут лишены просто элементарных прав на защиту. То есть мы имеем место не с демократическим государством, не с правым государством, а откровенно с диктатурой, даже, можно сказать, еще более жестче. То есть фактически граждане превращаются в бесправных людей, права защитить становится невозможно. Поэтому здесь тотальное попрание и конституционных основ, и основных конституционных прав и свобод, прежде всего гражданских и политических. Я бы также заметил, что инициатором этих поправок стал орган государственного надзора, прокуратура, который не уполномочен быть субъектом законодательной инициативы. Его дело наблюдать за законностью, а он вместо этого становится откровенным нарушителем этой законности. Он инициирует, откровенно говоря, драконовские поправки в уголовное законодательство. Фактически он вышел за рамки своих полномочий и выполняет несвойственные этому органу функции. То есть это попрание, опять же, действующего законодательства о прокуратуре. Это вторжение, откровенное вторжение в сферу охраняемых прав граждан. И это, по большому счету, тотальное нарушение действующей Конституции. Алесь, а на ваш погляд, навошта гэтыя ўсе новации? Мы ведаем, што ў Беларусі адбывалася, пачынаючы, відаць, з мінулага траўня, асабліва пасля жніўня, тысячи людей, десятки тысяч людей потрапили под гэты каток, сотни людей, притягнутые по криминальных справах. Сэнс этих криминальных справаў всем відавочны. Сегодня, скажем, блогер Неронскі атрымаў 3 гады, учора атрымалі 3 страйкоўцаў на БМЗ в Жлобіне, у Жлобіне. Всего гэтага цяперашняга заканадаўства на гэта хапае.
Навошта яшчэ вот гэтыя новацыі? У чым тут сэнс? І так ужо маштабы рэпрэсій, ну вот як подлічыў спадар Ільяш, журналіст, што як у 33-м годзе в Нямецчыне пасля прыходу нацыі да ўлады, ну вот калі прапарцыйна насельніцтву, то ў Беларусі уже вот як бы так на ўзроўні. Так, а вот для чаго гэта ўсё робіцца? Ну, мне здаецца, найперш это псіхалагічны такі маральны ціск на грамадства ў гэтым, бо я сапраўды згодны з тым, што і зараз улады даюць рады са сваімі палітычнымі апанентамі, і тымі, хто выходзіў на вуліцу, і тымі, хто браў удзел у акцыях пратэста, і з журналістамі, з праваабаронцамі, на ўсё іх як бы артыкулаў хапае. Гэты крымінальны кодекс так зроблены, што у ім хапае артыкулаў на грамадскіх актывістаў і рознага кшталту. Таму мне падаецца, што, мабыць, асноўная задача ўсё ж такі зноў псіхалагічна націснуць на грамадства з тым, каб унесці пачуццё безнадзейнасці, пачуццё безвыходнасці, гэтай псеўдазаконнасці, якая ствараецца вакол беларускага грамадства, але багата што у нас і так ужо ёсць. Я згадваю той ж артыкул 369 прым. 1 крымінальнага кодекса, это дыскрэдытацыя Рэспублікі Беларусь. Там мера пакарання до 2 гадоў зняволення. По гэтым артыкуле можна смела зараз все гэтыя праўкі, якія уносяцца пракуратурай, было б і прапускаць. Он дае такую магчымасць. Ёсць у нас і крымінальная адказнасць за паклёп. А чаму гэты артыкул? І ён зараз актыўна ўжываецца супраць блогераў, супраць актывістаў, супраць проста людзей, які пішуць свае каментары ў сацыяльных сетках, крытыкуючы дзяржаўных асобаў там ці Лукашэнку. Это все ўжываецца. Таму мне падаецца, што такі тут яшчэ цікава будзе паглядзець, як гэтыя змены, як гэтыя артыкулы будуць працаваць і ці дадуць яны штосьці новае. У плане павышэння, скажем так, колькасці людзей, якія там прыцягваюцца да крымінальнай адказнасці. Бо сапраўды зараз гэта хваля ціску, она надзвычай высокая, і па розных звестках мы ведаем, што колькасць крымінальных спраў збуджана ўжо каля 2000 па падзеях пасля жніўня. Якая колькасць людзей праходзіць па гэтых справах, невядома, но я так думаю, што прыкладна такая ж колькасць людзей праходзіць каля 2000, якія зараз з'яўляюцца пад крымінальным пераследам. Хтосьці ў Беларусі, хтосьці там паспеў з'ехаць, хтосьці кагосьці не знайшлі, можа быць. Крымінальныя справы збуджаліся і проста па фактах там парушэння, так бы мовіць, як яны лічаць, там здзяйснення злачынства. Но, тым не менш, маральны такі ціск на грамадства і жаданне дэзарганізаваць грамадства, зняверыць яго, каб грамадства зняверылася, тут грае відавочна не малаважную ролю. Тым не менш, найбольш, мне падаецца, такім небяспечным з'яўляецца гэтыя варыяцыі разумение экстремизма, содеяние экстремизму, финансование там экстремистских организаций. Чым гэта, як это все будзе здзейсняцца? Это все цяжкое. А я думаю, что, так бы мовіць, людям майго цеху, журналистам, магчыма, больше такое небяспечнае, это дыскрэдытацыя Рэспублікі Беларусь, распаўсюд там і лжывых звестак, заведомо лжывых звестак. Это, умоўно кажучы, сказаў, что Лукашенко не атрымаў 80%. Як вы сказали зараз, что он проиграл. Это дискредитация Республики Беларусь. Вы уже зараз дискредитовали Республику Беларусь. Нормально так. Але давайте згадаем, что по гэтым артыкуле ніхто ў Беларусі яшчэ асуджаны не быў. Ён існуе некалькі гадоў, там ужо гадоў, не ведаю, можа 15.
Там было, мабыць, 2 прокурорскіх папярэджання перад, ну і все. А сам артыкул ніколі не задзейнічаны. Як у Быкова, а бомба чакала сваёй пары. Ну, безумоўна, так. І згадайце, гэты артыкул крымінальнай адказнасці за дзейнасць ад імя незарэгістраваных арганізацый, які падчас апошняга пацяплення быў прыбраны. Ну так, яго ў 2006 годзе уключылі ў крымінальны кодекс. Было ўзбуджана спачатку, мы памятаем, крымінальных спраў супраць сяброў маладога фронту. І пасля гэтага все, ён там больш за 10 гадоў боўтаўся, па ім не было ніводнай крымінальнай справы. Таму я думаю, што нам асабліва няма чаго баяцца гэтых артыкулаў. Трэба разумець, што ўлады любым спосабам зараз спрабуюць захаваць сябе. І яны гэты артыкулы штампуюць, так сказаць, яшчэ наштампуюць 30 штук. Але ўсіх не пасадзіш. Вот это дакладна трэба ведаць, тое, што сёння і Навальны казаў, там пры каментарах Навальнага, калі яго судзілі, што всіх пасадзіць немагчыма, таму я думаю, што трэба якраз падыходзіць да гэтага цвяроза і працягваць далей актыўнічаць, прыцягваць сваю грамадскую актыўнасць. Ну і такім чынам я думаю, што гэтыя артыкулы могуць быць проста звычайнай такой пустышкай, якія не будуць несці ніякага рэальнага зместу. Михаил, а вот у меня пытанне да вас, як человека, так сказать, дзяржаўна-вопытнага, скажем так. Я нагадаю нашим слухачам, что вы и суддзём Конституцыйнага суду были, и, наколькі я памятаю, вы працавали в Академии кіравання, в Академии бяспеки, это значит, в школе КДБ былой. Вот. Так вот, якая тут логіка, скажем так, дзяржаўнай юстыцыі? Памятаеце, в 2011 годзе, калі пачаліся это маўклівыя пратэсты, то іх удзельнікаў пачалі хапаць адразу. Их удзельнікаў пачалі хапаць адразу, клеілі ім какой-то артыкул, а потом подумали, не, надо все ж таки нашу практыку падтасаваць, падгабляваць под закон. И у закон внесли правку, что таксама и бездзеянне таксама з'яўляецца, калі оно дэманстратыўнае, значит, оно таксама з'яўляецца злачынством, з'яўляецца правапарушэннем. Вот якая тут логика? До того, как это поменяли, спокойно их сажали, тех, кто пляскал ладки, ці маўчаў. Але вот якая-то что-то картела. Нет, давайте мы все-таки поменяем закон, чтобы наша деятельность уже была абсолютно... Вот в чем тут логика? Вот то, про что я пытал Олеся. Десятки тысяч людей уже затрымали, сотни посадили. Не, надо закон поменять. Навошта? Мне представляется, что в данном случае через эти поправки в уголовное законодательство расширяется сфера ответственности людей. Фактически та же дискредитация Республики Беларусь очень нагадывает пресловутую раньше антисоветскую агитацию, когда там высказывались против власти и за это получали срок. Но в данном случае как раз такая установка для правоохранительных органов, что смотрите, что бы ни сделали представители оппозиции, не согласные с властью, то можно их все равно привлекать к ответственности или за экстремизм, за резкие высказывания, или дискредитацию, или, так сказать, за оскорбление представителя власти. То есть сфера уголовной ответственности будет в результате расширена. И значит, гораздо большее количество людей и больше поступков этих людей могут подпадать под это законодательство. То есть ужесточается по существу уголовная ответственность. Гайки закручиваются, как говорится, до предела. И даже, может, и с пределом, что могут сорваться. То
То есть цель очевидна, она политическая, что действительно остановить людей, заставить их сидеть дома, не выходить на митинги, не высказываться о власти. То есть это напоминает даже не 30-е годы, а может быть и раньше, когда, так сказать, делили на своих и чужих, на белых и красных, значит, врагов народа. Революционная законность. Да, вот. То есть получается, что власти уже перешли грань допустимого достаточно давно, и все равно еще закручиваются эти гайки. Расширяется сфера. А вот у меня такое питание до вас, крышечку может про іншае. Ну вот мы зараз говорим тое, что як бы рыхтуецца, тое, что ў розных месцах гучыць, тое, што дзесьці зліваецца. А ці можа так адбыцца, што штосьці з гэтага, а можа значная частка, ну, не будзе реализована. Вот, дарэчы, вот эта информация про лягеры, якую мы спачатку пачулі на этом аўдыо Карпянкова, як планы, потым стало вядома, што літаральна пасля першых дзён пасля выбараў такі лягер быў створаны ў Слуцку, пад Слуцком, але его потым закрылі. То есть не на кожны, як бы, не кожны замах означае удар. Магчыма, і там ёсць дзесьці людзі, якія кажуць, што вот як бы, а ці не занадта мы вот замахнуліся. Так вот, як вы лічыце, штосьці з гэтага можа быць нереалізована? Магчыма, з нейкіх юрыдычных цяжкасцяў, магчыма, з нейкага націску, там, я не ведаю, захаду, по неких іншых меркованиях. Да, такое возможно, конечно, Юрий. Здесь делается с запасом уголовная ответственность, и уже правоохранительные органы, они будут как бы подводить людей под те или иные действия. Ну вот действительно, это может быть такой превентивный, значительный ход с тем, чтобы значительная часть людей могла испугаться, высказывать свои мнения, выходить на улицы, контактировать с работниками правоохранительных органов. Цель действительно прежде всего запугать общество, а наиболее активных людей, которые совершают действия, тех привлечь к ответственности. И для этого как бы предоставляется значительный карт-бланш, то есть можно трактовать те или иные формулировки достаточно широко. Ну, например, экстремистская деятельность, экстремистская организация – это оценочное понятие, вот, точно как и дискредитация. Умышленное, неумышленное распространение, например, каких-то сведений, высказывание какого-то суждения о тех или иных должностных лицах. То есть здесь в значительной степени, конечно, вопросы правоприменения и оценки присутствуют. И не все, конечно, эти нормы будут использованы в полной мере, но во всяком случае для карательных правоохранительных органов дается широкое поле усмотрения, как применять, привлекать к ответственности тех или иных лиц. Олесь, ну вот вы уже процитовали на Навального, но это и не его одного думка, и вы про это казали неаднойчы. Всех не посадят. Ну, а может, и все ж таки паспрабуюць, прынамсі, ну, при Сталине, ну, всех не всех, но шмат кого посадили. Может быть, сапраўды, это просто программа, ну, вот, так сказать, вот они такую программу прымаюць и будут денежить просто по пунктах. Вот не все, так сказать, там, может, верили в эти словы Лукашенки, что до кожнага дойдем, кожному припомним. И вот зараз мы бачим, идут справы по протестах за нерегистрацию Бабарыки, по ліпеню минулого года. Полгода прошло, а нет, пригадали, припомнили и осудили. И, ну, та же самая справа Няронского. Ну, может быть, вот весь этот пакет, который они прымаюць, это просто, калі зараз, скажем, 30 тысяч всего затрыманых, ну, будет 300. Не? Не, яны працуюць на межы магчымага, і недарэмна машына спынілася пасля першых 3 дзён такого масавага тэрору. Вось таму, што і сапраўды
вось згадываў ты про гэты лагер канцэнтрацыйны ці лагер інтэрнаваных под Слуцкам, які быў хутка звернуты, ну таму што зараз все ж таки не пацягне сённяшняя мадэль нават лукашэнкаўскай дзяржавы рэпрэсіі вось такого маштабу. Яны адчувалі сябе вельмі спакойна, вальготна, у прынцыпе ім хапала гэтых рэпрэсіўных артыкулаў, дэфамацыйных артыкулаў заканадаўства, якія былі ў папярэднія гады, калі ў нас было там 3-10 палітычных зняволеных. Зараз, я нагадаю, колькасць палітычных зняволеных 220 асобаў, гэта колькасць пастаянна кожны тыдзень расце. Вось, і ўсяго, яшчэ раз я згадваю, пад палітычным пераследам знаходзіцца ўжо, па маіх суб'ектыўных падліках каля 2000 асобаў. Вось, і гэта, мабыць, все ж таки планка гэтай сістэмы такога рэжыма, інакш трэба проста ўводзіць вайсковае становішча, ось як сёння там ці учора Мьянме прыйшлі вайскоўцы, значыць, адхілілі дзяржаўную ўладу, ўзялі ўсё ў свае рукі, тады, да, пры такой структуры вайсковага становішча можна атрымаць там, і можна рэпрэсаваць большую колькасць людзей, але таксама мусіць быць умова, што дзяржава мусіць быць дзесьці далёка-далёка. Далёка загубленая ў свеце, скажем так. Ці гэта выспа, як Куба, ці паўвыспа, як Паўночная Карэя, ці Мьянма, якая вельмі далёка ад такіх цывілізацыйных шляхоў. З Беларусю штукі такія не пройдуць, і я думаю, што зараз мы ўсё ж таки дасягнулі вось такога піка рэпрэсій в Беларусі, і улады не могуць стрымаць рэпрэсіі на такім узроўні, як яны ідуць зараз, яны вымушаныя будуць неяк адступаць, рабіць крокі назад і штосьці рабіць. Олеся, вот как раз у меня до гэтага ёсць. А я яшчэ вяртаючыся да савецкіх часоў хочу сказаць, што ўсе гэтыя змены, якія зараз уносяцца, сапраўды ў СССР яны былі сканцэнтраваныя там у 2 артыкулах крымінальнага кодекса. Это антысавецкая агітацыя, які там до 3 гадоў зняволення, яшчэ адзін, дакладная назва не памятаю яго. Антисоветская была 7,5, Олесь, 7,5 она была. До 7, правильно. Значит, яшчэ адзін до 3 гадоў, вось, і фактычна 2 гэтымі крымінальнымі артыкуламі яны закрывалі весь дысідэнцкі рух. Но ситуация с СССР у Беларуси на сегодняшний день адрозніваецца каренным чынам, потому что у СССР, як бы там ни было, большасць грамадзянаў падтрымлівалі тагачасны рэжым, яны былі ў ім выхаваныя, яны яго падтрымлівалі. І гэта мы яшчэ чулі на свае скуры у 80-е гады, у першай палове 80-х гадоў, вось калі студэнтамі спрабавалі, так сказать, праводзіць вось гэтую падпольную антысавецкую агітацыю, як цяжка было дагрукацца да людзей, каб яны ўвогуле зразумелі, каб іх адчыніліся вочы. Зараз гэтай праблемы няма. Зараз у нас рэальная хунта. Это невялікая частка, вось эта ўлада, колькі іх там, не будзем працэнтах называць, якая атрымае ўладу, большасць людзей супраць іх. І таму, я думаю, што ў бліжэйшай перспектыве ўсё роўна у нас будуць нейкія вельмі пазітыўныя змены, таму што часы ўсё ж такі не тыя, і Беларусь не ізаляваная краіна, нягледзячы нават на падтрымку расійскага рэжыма Лукашэнкі, канкрэтна Пуціна Лукашенка. Тым не менш, я перакананы, што змены ў нас адбудуцца, і нам не трэба баяцца вось гэтых чарговых рэпрэсіўных захадаў рэжыма, трэба працягваць супраціў. Олесь, а вот у меня пытанне про это, так сказать, змены, якія, они могут быть рознага кшталту, зразумела, магчыма, это глобальныя, так сказать, палітычныя змены в Беларуси, але магчыма і іншыя. Хотя я маю на увазе, что ўлада можа паспрабаваць вырашыць как-то палітычна тот кризис, который, все-таки, конечно, можно болботать про то, что это там ляльководы, ЦРУ, там, Дзярждэп, Сорос и так далее. Но я думаю, что, принамсі, некоторые люди во владе разумеют, что все-таки этот кризис, принамсі, мае и внутренние карані. И как-то его хотелось бы, напэўна, вырашыць. Одна з магчымасцяў яго – гэта амністыя.
выпустить людей. Хотя вот ты как бы то, што гучыць, той же прокурор Швед сказаў, што нам трэба больш зважана ставіцца да амністыі. Можна падумаць, што раней як бы в Беларусі всех адпускалі. Вот. А сам Лукашенко, пракаментаваўшы заявы, прапановы Воскресенского, сказаў, што не, это нам не падыходзіць, таму што вот я, маўляў, калі за КДБ з імі размаўляў, я сказаў, верні, тады будзеш на волі. Ну, верни, мог вернуть там, я не ведаю, Бабарыка. А что может вернуть, скажем, Колесникова? Что может вернуть Знак? Что может вернуть Лосик, я не ведаю, Борисевич, Андреева? Что они ему могут вернуть? Они ничего не брали ни у кого. Так что с этого пункта гледжання вот такая как бы фраза, что это означает? Вот вы лічыце, што это реально, як палітычны ход, скажем, на тым же всебеларускім сходе. Вот я такой добрый, всех отпущу. Каб вырашыць палітычнае пытанне, зразумела, не ад дабрыні, а ад таго, што вот трымаць такую напругу ў грамадстве, это непросто. Як вы лічыце? Падаецца, тут улады працуюць па падобнай схеме, як і ў 10-11 годзе, калі спачатку кандыдаты ў прэзідэнты, актывісты штабоў, там проста людзі, якія ўдзельнічалі в акцыі, яны былі затрыманыя, затым прайшлі суды, і пасля гэтага большая частка з іх была памілавана, ну, пры адной пэўнай мове. І зараз, дарэчы, у Лукашэнкі гэта зноў не двухсэнсоўна прагучала, што людзі павінны прызнаць сваю віну. Вот. Таму я думаю, што будуць прапаноўваць пасля судоў. Калі будзе прынята такое палітычнае рашэнне, оно сапраўды наспявае, калі гэта будзе праз пару-тройку месяцаў, бо большасць яшчэ фігурантаў крымінальных справ она не прайшла праз суды. Вось мы мелі за студзень каля 50 прысудаў. Вось, но это толькі частка, там невялікая частка ад людзей, якія. І каля 100 прысудаў мы мелі ў 2020 годзе. Вось у нас 150 чалавек асуджана на сённяшні дзень. Большая палова з іх гэта рэальная калонія хімія, частка звязаная з не заключэннем пад стражу, там пакаранню, так званая хатняя хімія, ці штрафы нават былі, там пару штрафаў. Вось. Ну, вот такія пакаранні. Я думаю, што сам працэс вось яшчэ гэтых судовых працэсаў ідзе. Зараз кожны дзень у нас больш за 10 судоў адбываецца па ўсёй Беларусі. Кожны дзень прысуды выносяцца. Вот Менску сёння таксама вось гэтаму хлопцу, які там машыну адвозіў з дарогі, 7 гадоў далі, вось калонія, это адно з самых узмоцненае рэжыму, это адно з самых сур'ёзных пакаранняў пасля гэтых судоў, это другі фактычна такі прысуд, дзе 7 гадоў зняволення чалавеку даюць. Вось, так што яшчэ самі гэты працэсы ідуць, пройдзе пэўны час, я думаю, это месяцы, і пытанне схілення гэтых людзей да падпісання прашэння о памілаванні, оно будзе, ну, такім вострым, і тады значная частка, скажем так, шараговых, в першую чаргу сяброў, тыя, хто пагодзіцца падпісаць это памілаванне, будуць вызвалены. Ну, вот як бы схема вельмі падобная таму, што было і ў 11 годзе, калі ў жніўні мы памятаем, большасць палітычных зняволеных у жніўні 11 года была вызваленая. Вот. Михаил, и ваш адказ, наколькі вам уяўляецца імавернай амністыя? Из ваших ацэнак палітычнай сітуацыі, вот заявы прокурора Шведа і тлумачэнняў Лукашэнкі наконт прапановы Воскресенского. Но я считаю, что вопрос с политзаключенными решать придется. И согласен с Олесем, что, наверное, это решение будет приниматься уже после проведения Всебелорусского народного собрания, которое должно пройти как собрание победителей, ну, как когда-то тоже проводили такие съезды КПСС в Советском Союзе при Сталине. Все равно очевидным станет, что необходимо кризис
политически в Беларуси разрешать путем диалога. Думаю, что будет возрастать давление стран Европы, США. Как еще будет развиваться ситуация в России? Я думаю, что она будет развиваться достаточно динамично. И Путину придется идти на какие-то серьезные уступки. Возможно, даже придется отдать кому-то верховную власть, а самому отдалиться, так сказать, на запасной аэродром в виде, Государственного совета. И если какие-то произойдут перемены в России, то я думаю, что это отголоском скажется и на ситуации в Беларуси, потому что без поддержки российской власти нынешний белорусский режим долго тоже не протянет. Поэтому вопрос с политзаключенными, я считаю, в скором времени, во всяком случае, где-то по весне придется, наверное, решать. И ни о какой амнистии здесь речи быть не должно. Здесь необходимо выполнить требование того, что эти лица пострадали по политическим мотивам, и они подлежат освобождению как одно из условий возможного какого-то диалога Европы с режимом Лукашенко. Ясно. Добра. Дякую вялікі Михаил, дякую вялікі Олесь. Я падтрымаю Михаила у тым, што асноўнай прычынай амністыі ў 2011 годзе, канешне ж, былі эканамічныя санкцыі. Тут это вельмі моцны такі інструмент прымусу да амністыі знешні. Таму калі ён будзе зараз больш-менш эфектыўны, а мы зараз чуем пра чацвёртую гэту хвалю санкцый, то тады пытанне амністыі будзе больш такім рэальным. Ясно. Добра, яшчэ раз дзякуй вялікі Михаил, дзякуй вялікі Олесь. А нашим гледачам я нагадаю, што за далейшым развіццём падзеяў яны могуць сачыць на YouTube-канале Свабода Прэміум і ў тэлеграме Свабоды. Всяго найлепшага. До пабачэння. Хочаце ведаць, што адбываецца? Апошнія навіны, жывыя трансляцыі, відэа, фота. Пастаўце на мабільны тэлефон нашу аплікацыю.